У студзені на дарогах краіны адно дзіця загінула і 29 атрымалі траўмы. На тэрыторыі Гомельскай вобласці адбыліся два ДТЗ, у якіх пацярпелі два дзіцяці. На гэтым тыдні ў рэгіёне працягнуцца комплексныя мерапрыемствы па прафілактыцы і папярэджанні здарэнняў з удзелам непаўналетніх «Будзь прыкладам свайму дзіцяці». Супрацоўнікі ДАІ праводзяць прафілактычныя гутаркі з дзецьмі і дарослымі, а таксама нагадваюць о правілах бяспечных паводзінаў каля праезнай часткі і пры перасячэнні пешаходных пераходаў. Проверяют и выполнение потребований при перевозке детей у авто. Водителям необходимо быть предельно внимательными и осторожными, снижать скорость движения при проезде нерегулируемых пешеходных переходов, которые находятся вблизи учреждений образования. Также нужно проявлять повышенное внимание при проезде остановочных пунктах и в местах, где возможен выход неожиданных детей на проезжую часть дороги.